першы дзень свайго афіцыйнага візіту ў Злучаныя Штаты Амерыкі Святлана Ціханаўская сустрэлася з кіраўніком дзяржаўнага дэпартаменту ЗША Энтані Блінкенам. Вітаю вас, 19 ліпеня, панядзелак. Гэта праграма «Белсат Зум». І для вас працуе Ігор Кулей. У нашым сённяшнім выданні вы пабачыце. Сканцэнтраваны ўдар уладаў па журналістах і няўрадавых арганізацыях. Дзяржава рэдукавалася да ўзроўню рэжыму. А калі дзяржава рэдуцыруецца да ўзроўню рэжыма, то функцыя рэжыма – гэта механізм захавання ўлады. Новае расследаванне ад байполу. Дарожная аўтаінспекцыя у прыцэле ініцыятывы былых сілавікоў. Они привыкли к тому, в том числе и судьи, что про них не знает никто. Сейчас мы показываем, что и мы про них знаем. І, канешне ж, Святлана Ціханаўская ў Вашынгтоне. Робіце ўсё, што дапамагае нам приблизить нашу перамогу. Візіт Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты Амерыкі працягнецца да канца ліпеня. І ўсе гэтыя амаль 2 тыдні з новага кантыненту для вас будзе працаваць таксама наш карэспандэнт Сергей Падсасон. Адмыслова дзеля гэтага мы ўводзім новую рубрыку «Візіт Святланы Ціханаўскай у ЗША», у якой нашы гледачы Белсату змогуць атрымліваць самую свежую, самую апошнюю інфармацыю пра сустрэчы, падзеі, якія чакаюць Ціханаўскую ў Злучаных Штатах. Лукашенко это понимает, что белорусы не остановятся. Вот в этом наша сила. Візіт, які вельмі даўно чакаўся і анансаваўся. Святлана Ціханаўская нарэшце ў Злучаных Штатах Амерыкі. Распачалася вялікая паездка, якая пачатак бярэ свой у Вашынгтоне. На лёснішчы Святлану Ціханаўскую сустракала сама амбасадарка ЗША ў Беларусі Джулі Фішер. Святлана Ціханаўская на сваім твітары з гэтай нагоды напісала наступнае: «Спадзяюся, дапаможа Беларусі гэта на шляху да дэмакратыі». Таксама адбылася рабочая сустрэча з амбасадаркаю, якую Святлана Ціханаўская узгадвае вельмі добрымі словамі і кажа таксама, што Джулі Фішер гэта чалавек, якому па-сапраўднаму баліць за Беларусь. Адразу ж у гэты дзень, яшчэ учора, адбылася вялікая сустрэча з дыяспарай у Вашынгтоне. Такія спатканні з дыяспарай з'яўляюцца рэгулярнымі ўсюды, куды прыязджае Святлана Ціханаўская. Гэтым разам месца было абранае даволі сімвалічнае: Freedom Plaza, месца свабоды, месца вольнасці і месца змагання за незалежнасць. Святлана Ціханаўская ў сваёй прамове да беларусаў, якія некаторыя ехалі шмат гадзінаў, каб пабачыцца з ёй, казала пра тое, што кожная кропля дапамогі мае сэнс. Не трэба губляць надзею ў гэтай барацьбе, у гэтым змаганні. Давайте паслухаем, што яшчэ казала Святлана Ціханаўская. Дапамагайце тым, хто ў Беларусі. Рабіце ўсё, што дапамагае нам приблизить нашу перамогу. Каб усе беларусы маглі быць разам не толькі ў сэрцы, але на свабодзе ў нашым агульным доме, нашай радзіме. Жыве Беларусь! Что мы можем сделать, чтобы все изменить? А мы уже делаем. Понимаете, не будет так, что что-то вот случится и все поменяется. Это процесс. И мы в нем на самом деле побеждаем. Уже год мы противостоим. У них оружие, у них сила, да, они пытаются всячески людей, как сказать, цивилизованно заткнуть. Сдаваться нельзя! Мы тоже сидим, да. Вот именно. И вот это вот каждая капелька помощи, она важна. Когда одна капелька, когда нас 9 миллионов, это уже целое море, целый океан помощи. Поэтому продолжайте то, что вы делаете.
больше сделать. Ну что еще можно больше сделать? Да. Пишите письма, помогайте финансово, говорите о нас, общайтесь с местным руководством страны, это я уже ко всем диаспорам обращаюсь. Подключайтесь к акциям солидарности, сами их организуйте. Это международная поддержка, она очень сильно давит на режим. Это вам кажется, что ничего не происходит. Там идут очень глубокие процессы внутри страны. И режим понимает, что он пытается задавить, а ничего не получается. Понимаете, это уже процесс. Поэтому критически вот так вот что-то случится, кто-то придет и всех спасет, такого не будет. Это все в руках белорусов внутри страны, в руках белорусов, вот вас с нами. Поэтому просто не сдаваться, потому что устали все. На самом деле это очень тяжелая борьба. Все устали, пошли, отдохнули недельку-две и дальше продолжайте выходить, продолжайте общаться. Ищите семьи, которым, возможно, нужна помощь. Все получится. У нас не может исчезнуть вера. Это самое главное. Те люди, которые сидят в тюрьме, пишут письма. Они не могут ничего оттуда сделать, но они бывают более воодушевлены даже, чем мы. Потому что им больше не на кого надеяться, и что взять, остановиться. Нет. И Лукашенко это понимает, что белорусы не остановятся. Вот в этом наша сила. Ужо сёння вельмі важная палітычная сустрэча на самым высокім узроўні. Святлану Ціхановскую прымаюць у дзяржаўным дэпартаменце Злучаных Штатаў. Спатканні гэтыя адбудуцца сёння з дзяржсакратаром Энтоні Блінкенам, намесніцай Вікторыяй Нуланд і дарадцам Дэрэкам Шале. Такога ўзроўню сустрэчы абсалютна невыпадковыя, і таму да іх рыхтаваліся вельмі і вельмі сур'ёзна. Будуць гучаць галоўныя беларускія справы і галоўнае пытанне, як развязаць, як вырашыць беларускі палітычны крызіс і ці могуць Злучаныя Штаты ў гэтым неякім чынам дапамагчы. Таксама ўжо заўтра Святлана Ціхановская будзе вось у гэтым будынку, вядомы на ўвесь свет Белы дом. Безумоўна, важнае пытанне, ці будзе сустрэча з Джо Байденам, прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Пакуль адказу на гэтае пытанне няма, але ўсё можа змяніцца. Напэўна, ужо вядома, што заўтра ў Белым доме адбудзецца спатканне з дарадцам прэзідэнта ЗША па нацыянальнай бяспецы Джэйкабам Саліванам. Таксама сустрэнецца Святлана Ціхановская з сенатарамі Мендесам, Рышам, Шейхінам і Портманам, а таксама адбудзецца сустрэча з кіраўніцтвам амерыканскага агенцтва міжнароднай дапамогі, у прыватнасці з Самантай Пауэр. Усё гэта вельмі высокія сустрэчы, і незалежна ад таго, адбудзецца спатканне з Джо Байденам ці ўсё ж такі не, тут відавочна бачная вялікая перамога кабінету Святланы Ціхановскай. Зрэшты, перад выездам на спатканне ў дзярждэпартамент мы здолелі з самой Святланай Ціхановскай паразмаўляць, і давайте паслухаем, што яна адказала пра спадзевы, чаканні і іншае нашае пытанне. Якія чаканні, якія спадзевы ад гэтага, безумоўна, вельмі важнага візіту? Да, на самом деле визит очень важен, потому что президент Байден заявил, что для него приоритетом в мире являются ценности демократии и что он будет бороться в этой борьбе против авторитаризма. А так как Беларусь на передовой линии вот этой борьбы, то сейчас США может взять лидерство и взять ответственность за противостояние, которое сейчас в Беларуси, и всяческими возможными способами помогать белорусам в этой тяжелой борьбе. Поэтому мы, конечно же, будем говорить о ценностях, об общих ценностях во всем мире, о демократии, о верховенстве закона, о правах человека и, конечно, о конкретных действиях. Это изоляция режима, дипломатическая, политическая, экономическая, то есть о санкциях. Будем говорить о поддержке, об увеличении поддержки для гражданского общества Беларуси, потому что слишком много людей сейчас вынуждены выехать и страдают в Беларуси, и для того, чтобы выстоять, нам, конечно, нужна помощь. И, как я уже сказала, США могут занять лидирующие позиции в этой помощи.
Таксама вельмі бачна, што амбасадарка ў Беларусі Джулі Фішер вельмі актыўна прымае ўдзел у гэтай беларускай справе. І вас сустракала на лётнішчы, і таксама вы мелі рабочае спатканне учора. Як гэтая супраца выглядае? Вы знаете, в тот момент, когда она первый раз приехала в Вильнюс, я поняла, что у Джулии Фишер на самом деле болит за Беларусь. И она будет прилагать все усилия, чтобы быть нашим голосом в Америке прежде всего. И сейчас это, конечно, уровень деловой вперемешку с дружеским. Поэтому она все делает для того, чтобы организовывать нам необходимые для нас встречи, чтобы рассказывать, как это все работает. У меня все-таки опыта немного, и в дружеских беседах она мне помогает, как себя вести, как с кем разговаривать, говорит об особенностях того или иного политика. То есть очень, очень такой теплый подход, и мы очень рады, что именно она оказалась послом, который не смог приехать в Беларусь, но который обязательно будет послом США в Беларуси в новой стране. Таксама ўзнікаюць пытанні, што будзе ў Белым доме. Ці адбудзецца спатканне з Джо Байденам, ці не адбудзецца? Ці гэта на дадзены момант самае галоўнае? Эта встреча еще не подтверждена. Мы встречаемся с господином Салливаном в Белом доме, и если будут какие-то изменения по программе, то мы вам обязательно сообщим. Што тычыцца дзяржаўнага дэпартаменту, то гэта таксама вельмі высокі ўзровень, ад якога у дзяржаўнай прапаганды паляцца чырвоныя лямпачкі. Што пра гэта можна сказаць? Пра што вы будзеце гаварыць у дзярждэпартаменце? Да, в Госдепартаменте мы встречаемся с секретарем Блинкиным и Викторией Нуланд. Там мы будем, конечно, говорить больше по конкретике. И, конечно, и ценности, все это важны, но важны реальные действия. Опять же, тут все то же самое. Это давление и это поддержка. И это поиск справедливости пока за рубежом. Поэтому будем говорить о санкциях, о расширении этого списка санкций со стороны США, и чтобы туда вошли все те, кто ответственны за преступления, кто ответственны за осуждение людей на нереальные сроки, и, конечно, о бизнесах, которые являются кошельками Лукашенко, чтобы максимально быстро изолировать режим и заставить режим остановить насилие и репрессии в Беларуси. О поддержке, о том мы ярко опишем ситуацию в Беларуси, как закрывают средства массовой информации и региональные добрались до всех. И это, знаете, такая показательная сила, которая на самом деле является слабостью, когда они взрывают дверь, а могли бы просто открыть, ключи есть у людей. Это от бессилия, потому что уже, понимаете, чтобы показать свою силу, не обязательно избивать, убивать людей. Да, это можно сделать по-другому. И поэтому, да, будем рассказывать о том, что уничтожают организации в Беларуси, уничтожают правозащитников, и это все резонирует в США, конечно. Літаральна перад візітам у Злучаныя Штаты дзяржавы зрабілі такую масаваную зачыстку недзяржаўных арганізацыяў і таксама медыа, у тым ліку і на журналістаў Белсату было паляванне зробленае, узламалі офіс Радыё Свабоды. Ці гэтыя назвы медыяў і арганізацыяў таксама прагучаць сёння? Конечно, мы будем говорить о всех, кто подвергся нападениям со стороны режима, поименно. Дзякую і чакаем на падрабязнасці ўжо неўзабаве. Спасибо большое. Як бачна, два першыя дні візіту Святланы Ціхановскай абсалютна насычаныя, але не будзем збаўляць тэмпу, і ўжо ў сераду адбудзецца таксама урачыстае адкрыццё двухпартыйнага беларускага кокусу «Сябры Беларусі» у Кангрэсе Злучаных Штатаў. Гэта група кангрэсменаў, якія будуць працаваць выключна па пытаннях Беларусі. Таксама запланаваны шэраг іншых сустрэчаў і спатканняў.
будзе шэраг інтэрв'ю у прыватнасці для тэлеканалу CNN, для «Голосу Амерыкі», для «Вашингтон Пост». Візіт у Вашингтон працягнецца да пятніцы. Пасля гэтага ўжо ў суботу запланаваны Нью-Йорк, дзе таксама шэраг вельмі важных сустрэчаў і спатканняў, за якімі мы будзем сачыць і, канешне ж, паведамляць з месца падзеяў. Таксама пасля Нью-Йорку у праграме Каліфорнія, Сан-Францыска і Лос-Анджелес. Усе падрабязнасці глядзіце на Белсаце. Сергей Подсасонны, Белсат, Вашингтон. Ініцыятыва «Байпол» выпусціла новае расследаванне. Гэтым разам у прыцэлы былых сілавікоў патрапілі супрацоўнікі дарожнай аўтаінспекцыі, што чыняць беззаконне на вуліцах беларускіх гарадоў. З нагоды выхаду новага расследавання паразмаўляем са спадаром Олегам Талерчыкам, былым працаўніком пракуратуры, а зараз сябрам ініцыятывы «Байпол». Спадар Олег, добрага дня. Добрый день. Ведаеце, гляджу ваше расследаванне, таксама паглядзеў вось сённяшняе, якое выйшла пра супрацоўнікаў дарожнай аўтаінспекцыі. У мяне такое пытанне вось узнікае. Чаму ў Беларусі такая колькасць людзей у пагонах гатовыя выконваць злачынныя загады і парушаць закон пры гэтым? Таму што я упэўнены, што гэтыя людзі разумеюць, што у момант, калі яны вось гэтыя злачынныя загады выконваюць, яны парушаюць закон. Но самое печальное, что они в действительности не понимают, что они нарушают закон в тот момент, когда они действуют. 26 лет дрессировки, 26 лет бездумной службы в правоохранительных органах, он просто привело к тому, что люди выполняют все автоматически, не задумываясь. А потом уже приходит осознание. Потом они, когда сделали, они понимают, что они сделали. И вот это была беда августа, осени 2020 года, что сотрудники не ожидали таких действий от народа. Они сами являются частью народа, а тут у них, с одной стороны, выбор – быть за народ, либо исполнять приказ. Но их учили, что приказ исполняется беспрекословно. А за годы режима, за годы установления этого режима, 26, почти 27 лет, они привыкли, что любые действия сотрудников органов внутренних дел априори являются законными, поскольку, в свою очередь, органы прокуратуры, которые я в прошлом представлял, не объясняли им, что такое закон, и не наказывали в соответствии с этим законом сотрудников органов. Але ж іх вучылі, яны маюць вышэйшую адукацыю, вучыліся ў акадэміях, там выкладаюць і законы. Плюс былі гісторыі, я ўсё ж такі ўзгадываю, напрыклад, памятаеце рэзананснае затрыманне ліхача на аўтамабілі, калі даішнікі затармазілі некалькі аўтамабіляў, а гэты ліхач уляцеў у гэтыя машыны, былі цяжкія там цялесныя пашкоджанні, і судзілі ж гэтых даішнікаў. То бок усё ж такі не ўсе іх рашэнні, не ўсе іх дзеянні застаюцца без покаранными? Были такие случаи, потому что это был большой общественный резонанс. Но я вам еще официально заявляю, что последние 5 лет сотрудники органов внутренних дел были абсолютно безнаказаны. Вы помните тот случай, когда к врачу ворвался ОМОН в квартиру, да, и постелил его? Очень большой резонанс был. Было возбуждено уголовное дело прокуратуры города Минска. Но Генеральной прокуратурой это дело было отменено, возбуждение уголовного дела. И было негласное указание, что при еще том министре Шуневиче, что сотрудник милиции преступления в нашей стране не совершает. И это их расхолодило настолько, что вот привело к тому, что мы имеем сейчас. Но я повторю, что сейчас ситуация другая. Вот теми же роликами и расследованиями, которые мы делаем, они уже понимают, что они совершили. Сейчас повторить то, что делали они раньше, бездумно и на автомате, у них не получится. Сейчас у них будут муки выбора, если им придется опять выполнять приказ. Вось, дарэчы, перайшлі адразу вы да майго наступнага пытання, таму што вы выпускаеце ролікі, расказваеце ў іх пра гэтыя злачынства, якія гэтыя людзі робяць, і пакідаеце іх дадзеныя пэўныя. То бок гэтыя людзі могуць пабачыць, што пра іх яны сталіся антыгероямі вашых расследаванняў. У вас ёсць нейкая інфармацыя, напрыклад, знутры сістэмы, ці яны бачаць гэтыя ролікі, ці яны ведаюць, што яны сталіся гэтымі антыгероямі, як яны рэагуюць на такія расследаванні? Да, информация поступает, очень болезненно реагирует, очень болезненно, в том числе пытаются мстить
в отношении активистов, там, в отношении наших родственников, потому что они действительно понимают то, что они сделали, а когда мы им еще разъясняем для тех, кто не понимает. На самом деле совсем отмороженных и глупых там достаточно, но не так уж и много. Все понимают, сейчас понимают, что делают. И есть обратная реакция, и то, что все привыкли быть безнаказанными, что органы внутренних дел, органы КГБ знают о Беларуси все, где он там живет, где родился, с кем, когда крестился, как в магазин ходит, поскольку у нас везде видеокамеры установлены. И они привыкли к тому, в том числе и судьи, что про них не знает никто. Сейчас мы показываем, что и мы про них знаем. Тоже, что они знают про простых белорусов. И пусть они задумаются, когда режим не вечен, все режимы диктаторские, они заканчивают свой срок существования. А мы находимся в центре Европы, все-таки в цивилизованном мире. Если они, некоторые надеются, что это азиатский тип диктатуры, да, он очень похож. Но я верю в том, что наша страна никогда не станет азиатской. Мы европейцы. И поэтому этому режиму придет конец. Але вось тое, што яны павінны задумацца пра тое, што выконваюць злачынствы. Гэта і ёсць ваша галоўная мэта, калі вы робіце ролікі, бо вы раскрываеце там персанальныя дадзеныя гэтых людзей. Я упэўнены, што ніхто не любіць так, калі яго ананімнасць раскрываецца. На якую рэакцыю вось вы чакаеце? Ці менавіта вось гэта і ёсць галоўная ідэя, што яны задумаюцца? Да, мы хотим достучаться, в том числе до них самих, потому что, повторю, не все, далеко не все совершили преступления. Сегодня Байпол продолжает работу, и с нами сотрудничают очень многие сотрудники органов внутренних дел, которые находятся внутри системы и помогают этот режим, эту систему прогнившую, ликвидировать, чтобы закон и правопорядок вернулись в нашу страну. А те, кто еще не на нашей стороне, они уже давно задумались о том, что происходит. И не дай бог, если повторится еще раз, будет отдан приказ, он будет отдан с учетом того, кто руководит страной, выступить против народа. Уже те события, которые были в августе, в сентябре, их повторить очень сложно, потому что, повторюсь, тогда все действовали на автомате. Был отдан приказ, незаконно никто не думал, все действовали. Сейчас уже другая ситуация, осознание пришло, и теперь надо делать тот сложный выбор. Ты где? И с кем ты? С народом? Или ты наемник, простой наемник, и блюдешь интересы одного диктатора, который не вечен и уже престарел. Спадар Олег, вось вы зараз узгадалі пра тое, што з вамі супрацоўнічаюць таксама людзі, якія застаюцца ўнутры сістэмы, якія носяць таксама пагоны. Сёння Святлана Ціхановская наведвае Вашынгтон і там дала інтэрв'ю «Голосу Амерыкі», дзе сказала, я вось зацытую, большасць спецслужбоўцаў таксама хочуць пераменаў у Беларусі. Вы пагадзіліся з такой фармулёўкай, што большасць менавіта хоча гэтых пераменаў? То, что перемены хотят все, это однозначно. Просто некоторые смотрят в сторону Востока, другие не решаются, боятся перемен. Вот мы все боимся перемен за 26 лет стабильности, как в ГУЛАГе, как на кладбище, да, мы боимся перемен. Но я хочу обратиться к своим бывшим сослуживцам и тем, кто остается в системе. Нельзя бояться, не надо бояться. Вот я сделал тот шаг, который совершил, и ни капли не сожалею. Жизнь, наоборот, стала лучше, интереснее, и я освободился от тех угрызений совести, которые меня мучили тогда, поскольку я находился в системе. Но, повторю, такие люди, как я, как те, которые остаются, они тоже нужны. Потому что если не будет таких людей, этот беспредел, это беззаконие, оно просто поглотит страну еще быстрее. Мы растворимся в этой черной бездне беспредела. А ці вам не здаецца, што гэты вось беспредел, як вы яго называеце, ён ужо паглынуў краіну? Калі глядзець на падзеі апошніх нават там 10 дзён, вось колькі было затрыманняў, дзесяткі журналістаў, праваабаронцаў, сотні людзей выязджаюць з краіны, прычым вядомыя людзі выязджаюць з краіны, якім здавалася б, што можа пагражаць? Аналітыкі, палітолагі, людзі, якія просто з'яўляецца люстэркам нашага грамадства, нашай сістэмы ўнутры нашай краіны. Яны самі не прэтэндуюць ні на ўладу, ні на што, яны толькі пра яе гавораць. Я полностью с вами согласен. На сегодняшний день в Республике Беларусь отсутствует правовая система, отсутствуют суды, отсутствует прокуратура, и практически отсутствуют органы внутренних дел. Но вот то, что нет прокуратуры и судов, это однозначно. Это пародия, они не выполняют свою функцию даже на 1%. Это просто, я не знаю, чем занимаются эти люди в своих креслах и при своих погонах.
они не занимаются тем, чем должны заниматься. А то, что происходит в стране, это геноцид белорусского народа, это повторение сталинских репрессий конца 20-х, начала 30-х годов. Тогда физически уничтожали элиту наций. Сейчас ее вытесняют из собственной страны. Но у них не пройдет этот номер, это не повторится. Все те белорусы, которые временно вынуждены были оставить свою родину, они вернутся скоро. И наша страна будет процветающей, европейской. Гаспадар Олег, можа апошняе яшчэ пытанне вам задам. Учора ваш калега, калі быў у нас у эфіры, распавядаў, што вось якраз пра ДАІ выйдзе расследаванне, наступнае будзе, я так разумею, пра беларусаў, якія ваявалі на баку ЛНР, ДНР на Донбасе, так? Спадзявацца гледачам менавіта на гэты фільм. Ну, мы анонсировали, значит, будет, да. Есть у нас материал. Расскажем о тех, кто одурманенный российской пропагандой сунул свой нос и голову не туда. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову і добрага вам дня. За апошнія 10 дзён у рэдакцыях і кватэрах журналістаў прайшло 63 вобшукі. 10 прадстаўнікоў СМІ былі затрыманыя. Гэта хіба што самая масавая атака на свабоду слова ў гісторыі нашай краіны. На фоне ўсіх гэтых падзеяў з Беларусі з'ехаў вядомы палітычны аглядальнік Валерый Карбалевіч, з якім мы вырашылі паразмаўляць пра прычыну ўсяго таго, што зараз адбываецца. Гаспадар Валерый, добрый дзень. Добрый день. Вось стала вядома пра тое, што вы з'ехалі з Беларусі, былі вымушаны выехаць з Беларусі. У сувязі з гэтым такое пытанне ў галаву адразу прыходзіць. Чаму з Беларусі зараз вымушаны выязджаць людзі, якія, у прынцыпе, не прэтэндуюць ні на якую палітычную ўладу ў нашай краіне? Скажем так, чаму з'язджаюць палітыкі, людзі, якія наўпрост змагаюцца з дыктатурай, мне зразумела. Але чаму выязджаюць журналісты, палітолагі, палітычныя аглядальнікі, аператары, фотографы, людзі, якія толькі паказваюць рэчаіснасць унутры краіны, апісваюць стан сістэмы, але не з'яўляюцца наўпроставымі палітычнымі апанентамі? Адказ просты, бо ўлады галоўны удар наносяць сёння па медыям. Яны лічаць, што інфармацыйная пагроза страціць, атрымаць паразу ў інфармацыйнай вайне цяпер для іх галоўная. Таму шмат журналістаў сядзіць у турме, кіраўніцтва Тутбая, кіраўніцтва нашай Нівы, вось шэраг журналістаў Свабоды. Звярніце ўвагу, лідары палітычных партый апозіцыйных, в асноўным на Свабодзе. Акрамя Кастущова, там уже іншая гісторыя. Так што улады б'юць не столькі па апозіцыйных палітыках, колькі па медыйных персонах. Ну і па людзях, якія некім чынам удзельнічаюць, уплываюць на медыйныя працэсы. Я маю на ўвазе экспертаў, палітолагаў, якія таксама ў Беларусі сядзяць у турме. Ну, таму і цалкам зразумела, што частка гэтых людзей спрабуе неяк вымушана эміграваць. Але наколькі моцна, на вашу думку, рэжым Александра Лукашэнкі зараз збіраецца выпаліць вось гэтае поле? Можа, я такую не вельмі прыгожую аналогію вам падкажу. Гэта такая праполка зараз адбываецца, калі выцягваюць нейкія асобныя проста раслінкі? Ці гэта такі татальнае выпальванне, паліць усё бензінам і падпаліць запалкай? Ну, хутчэй другі варыянт. Таму што, глядзіце, вось мінулым тыднем улады прыйшлі да ўсіх больш-менш заўважных структур грамадзянскай супольнасці. Былі ператрусы, канфіскацыя тэхнікі, і я думаю, што на парадку дня юрыдычная ліквідацыя гэтых арганізацый стаіць, ну, ці можа фактычнае паралізаванне іх дзейнасці. А улады імкнуцца фактычна дэлегалізаваць не тое, што апозіцыйную дзейнасць, дэлегалізаваць увогуле всякую нелояльную уладам дзейнасць. Таму я думаю, што на парадку дня і нерэгістрацыя ўсіх апозіцыйных палітычных партый і грамадскіх арганізацый, ну і медыі, зразумела, бачыць фактычна
медыі выцісняюцца з легальнага існавання і выштурхоўваюцца ў тэлеграм-канал. Ось. Ну і, дарэчы, вось яшчэ пра адказ на першае пытанне. Калі з'язджаюць журналісты, з'язджаюць палітычныя эксперты, то яны могуць працаваць за мяжы. А вось палітыкам працаваць за мяжы цяжэй. А якраз вось экспертам, журналістам за мяжы працаваць і ўплываць на сітуацыю ў Беларусі можна лягчэй. І можа нават у чымсьці тут ёсць нейкія нават і перавагі. Вы кажаце, што палітыкам даволі складана, але тым не меней бачу ваш тэзіс нядаўна агучаны пра тое, што беларускі рэжым дапамог Святлане Ціханаўскай падрыхтаваць ейны візіт у Злучаныя Штаты. Што вы мелі на ўвазе, калі так казалі? Якраз так супала, я думаю, што гэта супала проста выпадкова, што візіт Святланы Ціханаўскай адбываецца адразу пасля вось гэтага вялізнага, моцнага наезду на структуры грамадзянскай супольнасці, на медыі, асабліва на праваабаронцаў і журналістаў, што вельмі важна для заходняй грамадскай думкі, для заходніх каштоўнасцяў. І, што вельмі важна, наезд, напад на Радыё Свабода, амерыканскія медыі. Вось. І гэта дазваляе Святлане Ціханаўскай лягчэй тлумачыць, што адбываецца ў Беларусі. Вось. І вага яе візіту на гэтым тле як бы падвышаецца. Вы бачылі, я думаю, ўжо план вось гэтых сустрэчаў сёння з кіраўніком дзярждэпартаменту. Заўтра гэта будзе сустрэча з дарадцам прэзідэнта Злучаных Штатаў па бяспецы, нацыянальнай бяспецы. Пра што вось гэтыя візіты могуць быць, таму што мы яшчэ не ведаем, пра што будуць яны дакладна размаўляць, але пра што могуць быць размовы і якіх вынікаў вы спадзяецеся ад вось гэтых сустрэчаў? Калі сапраўды будзе рэалізаваны гэты план і сапраўды адбудзецца гэтая сустрэча, то гэта даволі высокі ўзровень для чалавека, які не займае якіх дзяржаўных пасад. Вось для чалавека, які фактычна з'яўляецца грамадскім лідарам. Вось. Таму гэта сапраўды высокі ўзровень. Галоўнае, я думаю, выснова гэта тое, што у выніку гэтага візіту беларуская тэма падвысіцца ў парадку дня замежнай палітыкі США. Вось гэта важна. Я думаю, што ў гэтым і палягае місія Святланы Ціханаўскай сёння, каб будзіраваць беларускую тэму каб яна заставалася ў парадку дня сусветнай супольнасці, еўрапейскай супольнасці, заходняй супольнасці, у дадзеным выпадку ў амерыканскай палітыцы. Якія практычныя вынікі будуць? Думаю, што, магчыма, будзе большая падтрымка грамадзянскай супольнасці, незалежным медыям Беларусі. Магчыма, будзе спроба неяк узмацніць ціск на афіцыйны Мінск. Вось, я хочу нагадаць, што некалькі часу таму спадарня Нуланд, прадстаўніца дзярждэпартамента, казала пра тое, што рыхтуецца новыя санкцыі супраць афіцыйнага Мінску. Я не выключаю, што вось у выніку і візіту Ціханаўскай, і пагрому Радыё Свабода гэтыя санкцыі могуць быць прыняты хутчэй. Як вы думаеце, вось тое, што, як вы кажаце, што беларускі рэжым часамі робіць вось такія падарункі. У дадзеным выпадку дапамаглі з разгромам, хоць гэта і супадзенне, пэўна, так, але беларускае пытанне загучыць па-іншаму ў Вашынгтоне. Калісьці гэта была пасадка самалёту Ryanair, без яе, напэўна, таксама не было б хуткай рэакцыі Брюсселя, і тады Святлана Ціханаўская таксама праводзіла шэраг сустрэчаў якраз пад ейны візіт, падгадалі, і санкцыі былі ўведзены вельмі хутка. Чаму рэжым робіць, з пункту гледжання рэжыму гэта памылкі? Ўсё ж такі пэўных рэчаў можна было пазбегнуць, не патрапіць пад санкцыі, зараз не трапляць пад пільнае вока Вашынгтона.
У Беларусі ўсё даволі выглядае вонкава так ужо стабільна і сітуацыя даволі апанаваная. Аднак дзейнічаюць далей вось як слон у гэтай пасуднай лаўцы і робяць пэўныя крокі, якія прыводзяць да, ну, можна сказаць, пагаршэння сітуацыі для таго ж самага рэжыму. Праблема ў тым, што улады жывуць у сваім уласным свеце, дзе зусім іншыя прыярытэты. Вось, наколькі я разумею, сёння галоўны прыярытэт – гэта паралізаваць усякую магчымасць новых пратэстаў, гэта нейтралізаваць грамадзянскую супольнасць, гэта дэлегалізаваць усе структуры грамадзянскай супольнасці. Вось гэта галоўна. І вось пакуль гэта задача не будзе вырашана, усе астатнія праблемы як бы адыходзяць на другі план, і таму ніхто там не ўзважвае, якая будзе рэакцыя Захаду, якая будзе рэакцыя США. Вось, думаю, што, магчыма, у звязку з гісторыяй з самалётам улады трохі не пашкадавалі, што зрабілі гэта. Ну, а в сітуацыі з Радыё Свабода, ну, я чакаў, напрыклад, што спачатку будуць прыняты амерыканскія новыя санкцыі, толькі потым адбудзецца пагром Радыё Свабода. Ну, а тут атрымалася наадварот. Ну, вось, я думаю, што ўлады жывуць у некай сваёй логіцы, якая трохі выглядае звонку дзіўнавата, но але яна такая. Спадар Валерый, можа, апошняе вам пытанне яшчэ задам наконт грамадзянскай супольнасці, таму што людзі, якія, ну, не вельмі, можа, добра ведаюць там палітычную тэорыю і тое, як пабудаваны соцыум, могуць не ведаць таго, што грамадзянская супольнасць насамрэч бярэ на сябе вельмі шмат функцый у дзяржавы, па сутнасці дапамагае іх выконваць. І калі грамадзянская супольнасць адсутнічае ўнутры краіны, то некаторыя рэчы просто знікаюць, яны з'яўляюцца як бы такімі, можна так сказаць, захоўваць дзяржаву здаровай, паўнавартаснай, так, часамі нават крытыкуючы, канешне, тое, што адбываецца ўнутры ўлады. Што будзе з краінай, калі ўнутры, ну, канешне, размова пра Беларусь, калі ўнутры Беларусі не застанецца абсалютна ніякага вось такой грамадзянскай супольнасці здольнай штосьці рабіць? Трэба мець на ўвазе, што пасля падзеі мінулага года адбылася адна важная перамена у палітыцы дзяржавы. Дзяржава рэдукавалася да ўзроўню рэжыма. То бок у дзяржавы ёсць некія функцыі. Функцыі захавання сістэмы правасуддзя, функцыі адстойвання нацыянальных інтарэсаў замежнай палітыцы, функція шмат якіх паслуг грамадству, якія дапамагаюць рабіць, як вы казалі, структуры грамадзянскай супольнасці. А калі дзяржава рэдуцыруецца да ўзроўню рэжыма, то функція рэжыма – гэта механізм захавання ўлады. Вось. І толькі зважаючы на гэтую вялізную перамену, можна зразумець усе тыя праблемы, якія сёння паўстаюць перад краінай. То бок рэжым сёння вырашае праблему захавання ўлады. Все астатнія функцыі дзяржавы, як бы яны не тое, што знікаюць, яны проста адыходзяць на іншы план. Сістэмы правасуддзя няма, замежная палітыка звялася да адносін з Расіяй, ну і вось на чарзе ліквідацыя, нейтралізацыя грамадзянскай супольнасці. Для ўладаў гэта не важна, што знікнуць тыя паслугі, якія структуры грамадзянскай супольнасці аказваюць грамадству. Для ўлады важна захаванне самой сябе. То бок улада перайшла на механізм самаабслугоўвання самой сябе. Ну вось, калі гэта ўлічваць, то тут ўсё лагічна і ўсё зразумела. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Усяго вам добрага. Гэта была апошняя размова ў нашай праграме Белсат Зум. На гэтым ставім кропку. Я з вами развітваюся, але заклікаю вас падпісвацца на наш тэлеграм-канал Белсат, каб атрымліваць самую свежую апошнюю інфармацыю, а таксама на нашыя профілі ў сацыяльных сетках. З вами быў Ігор Кулей і да сустрэчы ў новых эфірах.